Дарэчы, у цябе бывае такое, што ты сядзіш, у цябе ў руках кансоль, вельмі шмат гульняў, гуляць у не во што. Як у дзяўчынак з тым, што нечага, ніякай адзежы няма. У меня вельмі шмат часу не было таго моманту, калі ў мяне была кансоль на руках. Да. Памятаю. Я учора такі сядзеў, мне нечага было рабіць, і я такі адразу запусціў Ведзьмара. Пабегаў 2 хвіліны Ведзьмары, потым Зельду, таксама 2 хвіліны пабегаў. А пагуляць нешта, вот хочацца. Да ты геймер, я гляжу. Я зайшоў у eShop, Nintendo eShop, і такі, добрая гульня, гольф за 50 центаў. Ведаеш, калі я бачу гэты шоу-нот, я ўважаў, што ты мне зараз будзеш распавядаць пра нейкую гульню, ведаеш, не ведаю, як Зельда там, напрыклад, штосьці там, можа не Зельда, но вось Фенікс Райзен, 100%, але гольф? Не. Там мабільны гольф, якая такая галаваломка, і... Гольф галамаломка? Так. Таму што у цябе есть лунка, куды трэба закінуць мяч, але нешта перашкаджае заўсёды. Там стаіць нейкі бар'ер. Так. І ён не выглядае як звычайны гольф, ён выглядае проста як... Я не ведаю, як платформер, мабыць, просто такой від збоку. У тебе есть некалькі тыпаў удараў, і там, напрыклад, на одну карту у цябе ёсць 3 удара. Цябе трэба закінуць. Але мяч нібыта аба што не б'ецца там, ці... Рыкашэт. Так. Ці там, мабыць, зыбучы пясок будзе. І гэта вельмі добрая гульня за 50 центаў. Ведаеш чаму? Таму што я ў яе пагуляў не 2 хвіліны, а 15. Адбілася па эмоцыям. Усё роўна лепей, чым Обі-Ван Кенобі. Дарэчы, паглядзі Обі-Ван Кенобі. Лепшы фільм. Гэта помста за Морбіуса. Не. Калі ты казаў мабільны гольф, я ўважаў, памятаеш, раней быў гольф на тэлефоны, якія яшчэ кнопачныя былі. Вось там быў гольф. Я не памятаю назву. Так. Я памятаю. Ён у мяне на Сіменсе быў. Я учора браў кансоль, і я заўважыў, што там з'явіўся футбол нінтэндаўскі. Да, есть такое. І вось ён у мяне прабудзіў успамін аб тым, што я калісьці ў іграманіі бачыў гэты футбол таксама з Марыо, з Боўзерам, з усімі гэтымі героямі. І я такі, вау, футбол з Марыо, хочу. Так ён жа там не такі, як футбол, гэта больш аркада, таму што ў іх там ёсць нейкія скілы, якія яны прымяняюць, там Боўзер можа падпаліваць мяч. Гэта як гэтыя гонкі з Марыо. Што далей, тэніс з Марыо? Так ёсць Марыо тэніс. Што не ведаў? Не, так сусвет Марыо, ён жа такі, што ты можаш узяць што угодна і просто закінуць туды. Туды Марыо. Так. Хоррор Марыо. Луиджи Мэншн. Гэта Луиджи. Так. Я таксама адразу Луиджи успомню. Не, можна не там Марыо Кіберпанк. Я учора глядзеў анімешку, якая называецца Акудама Драйв, і гэта такі типа, ведаеш, ёсць такі раздзел трэш Кіберпанк. Пра кіберпанк, які возведзены ў абсалют, і гэта вось такое. Я калі гэта глядзеў, я б такі, добра было б, калі гэта была б гульня, а потым такі, існуе ж Кіберпанк 2077, які такі ж самы. Існуе Deus Ex. Deus Ex гэта больш кіберпанк, а вось трэш кіберпанк, дзе вось усё такое, дзе можна размер твайго чрэсла рэгуліраваць. Струка. Не, Conan Exiles гэта не кіберпанк. Ты не ведаеш так? Не, а што гэта? Conan Exiles... гэта, я ведаю, там таксама можна розмер струка рэгуліраваць. Так. Мне просто, я памятаю, што ў Steam была некая гульня, у якой размер струка цябе выдаецца просто генератарам лічбін. Гэта быў Раст. Раст, вось. Так. І я памятаю, што там была вельмі добрая тема з тым, што усе, у якіх гульцоў струк маленькі, яны збіваліся ў кланы. Так. Прям як у жыцці. Усім прывітанне. Гэта падкаст «Першы кікаўскі», у студіі Вадзім, у студіі Лёша. Нагадваем вам про тое, што ў нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал, дзе выходзяць лепшыя навіны ў гэтай гульне. Таксама не забывайце пра падабайкі на Яндексе, і ёсць спасылкі на усе ресурсы, дзе... На адзін.
На один? Чаму на один? Ну, на які у нас яшчэ... Spotify. Ты пра гэта, я падумаў, што... Castbox. Так. Вось на ўсё гэта, вось вы таксама подписывайтесь, калі вы там слухаеце. А калі не слухаеце, то пашыруйце, каб слухалі усе. Тут Ілон Маск напісаў ліст працоўнікам Tesla пра тое, што яны павінны выйсці ў офіс на працу, ці будуць зволеныя. Хто-небудзь думаў, што Маск такое гаўно? Ну... Мне здавалася, што каронавірус, ён просто навучыў нас усіх, то, што в офісная праца гэта лайно, і мы больш ніколі не будзем працаваць у офісе. Але, ну, вось, я же ведаю, што ты не ведаеш гэтага. У Tesla вельмі лайняны софт. Ён вельмі такі тэслаўскі. Слухай, я вельмі хочу сабе Теслу. Ну, вось тады ты даведаешся. І мне здаецца, што Ілон Маск зноў сел у сваю Теслу, перасеў з Мерседеса, і такі, як гэта працуе, дзе user experience, чаму не Android? Ці чаму Android? Android добрая сістэма, не трэба тут. Сказаў чалавек, які карыстаецца айфонам. Не, ну вось я не ведаю чаму, але калі я убачыў гэту навіну, я прям расчараваўся ў Маске. Такі, і ты, брут, ты быў павінен быць лепшым з нас. Так. Ой, я нават не ведаю, чаму, што яму. Таму што КПД, яно заўсёды зніжаецца, калі ты працуеш на удалёнкі. Я як працаваўшы да гэтага на удалёнкі вельмі шмат часу, магу сказаць, што ў нейкі час ты просто пачынаеш забіваць на працу, ты пачынаеш работаць менш. Калі ты працуеш у офісе, у цябе ёсць дысцыпліна, і ў офісе, калі ты сядзіш у open space, усе за табой сачаць, ты сачыш за ўсімі, гэта вялікі стресс, і ты хочаш не хочаш, але працуеш. То ён гэта робіць на карысць для кампаніі? Канешне. Ён робіць гэта на карысць сваім грошам. Ну, слухай, я спадзяюсь, што яму ніхто не насрэў ложка. Чаму ён быў з Амбер Хёрд? Ён жа выступаў на судзе, яны ж былі побач разам. Так. Яна ж яму змяніла з Ілоном Маскам. Джонні Деппу, капітану Джеку Вороб'ю, з якім Ілоном Маскам, які двигае сусвету у будучыню. Мне просто гэтая ганьба, ведаеш, што яна... Ілон Маск? Сур'ёзна? Чалавек, які пытаецца набыць Твиттер. Які хоча уляцець на Марс. Што ты робіш, Амбер? Без рукаў. Каб бярозанькі адчуць. Wall Street Journal выпусціла сумную нататку пра тое, што шмат якія венчурныя капіталісты і акселератары стартапаў у апошніх сваіх прэзентацыях б'юць трывогу ў гутарках пра заснавальнікамі стартапаў, потому што ўжо няма ніякіх стартапаў, якія былі б з вельмі бурным узростам, няма вялікіх стартапаў, якія бы станавіліся юнікорн стартапамі, якія каштуюць вельмі шмат грошаў, 1 мільярд грошаў. Так. І просто цікава тое, што вось весь гэты айцішны рынок зараз уходзе в турбулентны рэжым, таму што пачынаецца крызіс. Вельмі цікава гэта бачыць і на сабе. Таксама, таму што я як працую ў айцішкі, я таксама бачу, што скарачаюцца таскі, скарачаюцца планы, скарачаюцца заробкі, і не так крытычна, як было, але раней, калі ты глядзіш, ты там у 100% кожны год у плюс робіш, а потым робіш толькі 20, а потым увогуле 10, ты такі, так мы прастаиваем, таму што ўзрост ужо не такі. Мне цікава, што будзе ў сэнсе беларускай айцішкі, таму што яна і зараз і так у крызісе. Бо зараз ужо няма. Ну, яна яшчэ існуе. Некая існуе ў Беларусі, некая ў Польшчы. Вось гэта кампанія, якая мы ведаем, якая. Вось яна там добра сябе адчувае, мне здаецца, ў Беларусі. Ты пра каго? Сінезіс. Сінезіс гэта ж не ўся айцішка. Яны, конечно, робяць там шмат лайна, але Сінезіс гэта больш паказатель, таму што ў Сінезіс ніхто не ханціцца. Таму што ўсе ведаюць, хто такія Сінезіс, усе ведаюць, хто такія Сабаба Лэбс, і пасля... Абэма. Пасля ролікаў Бай Сола
пра гэтую ўсё. Ты просто не ведаеш, колькі шуміхі было пасля гэтага, таму што калі даведаліся, што Sababa Labs, гэта таксама Сінезіс, все такі, ага, гэтыя хлопцы мяне ханцяць уже вельмі шмат часу, трэба пасылаць у дупу. Вось. Мне просто цікава, як на гэты турбулентны рэжым адрэагуе беларуская айцішка, таму што яна зараз сама стагніруе ўжо вельмі шмат часу. З 2020 года ўжо пачалося некае, ведаеш, ось той самы простой вялацекучы трыпер, як гэта называецца. Я такі, вы ханціце ўсё менш і менш персаналу, у вас ўжо цэлы год больш звальненнем, чым прыходу у айцішку. Сходзяць вялікія кампаніі, там Wargaming сайшоў EPAM, сходзяць маленькія кампаніі, якія зараз рэлакуюць свой персанал. Там у Таллін розны, нехта ў Грэцыю, у Познань, так, некія там у Літву, на Кіпр вельмі шмат з'ехала. І мне цікава просто, а хто застанецца, і ты, хто застанецца, як яны будуць працаваць далей, таму што я, калі размаўляў з HR-амі, добра, даже не за HR-амі, у мяне ёсць дырэктар кампаніі ў знаёмых, якая, ведаеш, гэта просто, гэта не такі вялікі стартап, але гэта стартап, які на рынке ўжо некалькі год, яны заўсёды генерыруюць, яны работаюць у плюс. Вельмі цікава тое, што калі я з ім размаўляў, ён мне сказаў, а можа зволіцца і пайсці працаваць у нейкі EPAM, таму што там зараз больш стабільна. І калі ты бачыш дырэктара, заснавальніка кампаніі, які тебе кажа, што можа пайти працаваць якім-небудзь там продукт-оунерам і не парацца за ўсяго гэтага, таму што вельмі складана вывадзіць грошы зараз, вельмі складана плаціць заробкі і так далей. Я гляджу на гэта ўсё такі, ага, рынку хутка будзе каюк. Якая была добрая айцішка ў Беларусі, як ханцілі пасля 2020 года? Так і заўсёды. І да гэтага часу і заўсёды раней было то, што беларускі айцішнік гэта была адзнака якасці. Ты просто не ведаеш, колькі, напрыклад, беларускіх айцішнікаў працуе у CD Projekt Red, таму што ў мяне ёсць знаёмыя, якія працуюць там, і ў іх ёсць аддзелы дадзеныя, якія цалкам... Беларускамоўны асобна стаіць ад усіх. Мабыць, і так. Але вось наконт беларускамоўнасці, вось у мяне ёсць дзяўчына, якая працавала над кіберпанкам, яна зараз працуе над, мне здаецца, новым ведзьмаром, і цікава тое, што яна не вывучыла польскую мову, а пачала размаўляць па-беларуску. Цудоўна. Як Кірыл наш зараз у Польшчы, ён жа таксама не вывучае польскую мову, размаўляе толькі па-беларуску, яму добра. Слухай, я жыў у Польшы паўгода, і я просто размаўляю з палякамі, я яе вывучыў, польскую мову. Bardzo добра. Bardzo добра, вельмі. Вельмі bardzo добра. Цікава, ёсць у Польшчы нейкі аналог трасянкі? А слухай, я не ведаю нават. Таму што ў Літве ёсць. Тут ёсць нейкая вось гэтая гаворка, якая там складзена з польскай беларускай мовай, так. І тутэйшая мова, але мне вельмі цікава, калі палякі, якія размаўляюць, я размаўляў з палякам не так шмат часу, калі ехаў у таксі, і ён такі, з ксёндзам размаўляю па-польску, а так размаўляю па-тутэйшую. Такі, зразумела. Калі павернемся да ўсей сітуацыі, якая зараз адбываецца ў свеце, нават не то, што айцішкі, а стартапаў. Вельмі сумна за гэтым сачыць. Па чутках ад КО кампанія Sony пачне масавую вытворчасць сваёй гарнітуры PSVR 2 і ўжо ў другой палове гэтага года. І вось цікава то, што ўсё, з'явіліся паўправаднікі. Можна рабіць? Таму што я ўжо забыў, як гэта было, калі кампаніі рабілі свае абнаўленні для сваіх прылад вельмі хутка. Таму што там праз год уже з'явіўся Kinect. Што ты спамятаў? Не, я пра тое, што калі памятаеш, там праз год ці паўтара з'явіўся PS4 Pro. І ты такі, мы же только паглядзелі на PS4. Потом з'явіўся новы там Xbox, і там тэрафлопс і ўсё такое іншае. Слухай, гэта як і з айфонамі. PSVR гэта же такі найлепшы VR быў для дома, таму што ён каштаваў не так, як каштуе Oculus Rift і та іншае. І абсталявання столькі не трэба было. Так, і не трэба моцны кампутер для гэтага ўсяго. Цябе ёсць плойка, ты падлучаешся і гуляеш. Цябе там ёсць некалькі тайтлаў, і ўжо магчымы пачатак продаж у першым квартале 23-го года, і ўсё будзе залежаць толькі ад выйсця адпаведных гульняў.
Мяне зацікавіла адна гульня, якая выйдзе на PSVR 2. Гэта No Man's Sky. Вось, меня таксама. Я чакаю, калі ён выйдзе на Switch адразу, таму што я адразу яго набуду на Switch, калі ён з'явіцца. Ось жа ў хуткім часе мусіць быць. У сялёта. Так. Ну вось, гэтым летам ён мусіць быць, No Man's Sky, на Switch. Мне цяжка было ўявіць яго, калі ў мяне не было манітору, але зараз я набыў сабе манітор, і я такі, я хочу пагуляць у No Man's Sky. Я таксама. Так, бо калі я гуляў у яго на ПК, гэта быў, мрак. Я ведаю, пра што ты. Так, мне было вельмі млосна ад таго, як я гуляю, бо у 2 FPS, ведаеш, не кожны зможа. Калі ў іх з гэтай тэхналогіяй штосьці выйдзе добрае, а калі будуць на яго яшчэ добрыя гульні рабіць, то чаму не? Якія зараз? Мне здаецца, што будзе як і з першым PSVR, будзе вельмі шмат дэмак, якія проста вось цікава іх пабегаць там гадзіну ці 2, а потым ты гэта будзеш проста выключаць і класць PSVR на полку, і ён будзе проста ляжаць. Я спадзяюся то, што гэта будзе не так, я спадзяюся, што будзе шмат гульняў, як выхадзіў Resident Evil, ты не гуляў ніколі на Resident Evil на PSVR, там такіх кірпічэй можна адкласці, гэта я не ведаю што. Мне здаецца, што ўвогуле тэхналогія VR, гэта тэхналогія, ведаеш, не для аднаго гульца, а вось кампаніі сабрацца і гуляць. Вось як ёсць у Расіі, я не ведаю, можа, дзесьці яшчэ ёсць, яны ёсць, зразумела. Кампаніі, якія даюць табе абладнання VR, і ты вось са сваімі сябрамі у памяшканні вось якімсьці. Я камп'ютарны клуб. Так. Я ў такім камп'ютарным клубе ў Менску гуляў у Half-Life Alyx. І было вельмі добра. Мы просто прыйшлі, мне гэта з працы арганізавалі, там было нейкі празднік, свята, і пасля свята мы пайшлі туда, і я такі, усе ведаеш, там Beat Saber, нешта іншае, такой Half-Life Alyx, хутка, все, мне больш нічога не цікава. І адразу там, пакуль гульню не прайшоў, там заставаўся. Не, вот для мяне VR вельмі цяжак, таму што вось мой вестибулярны апарат, ён мяне адразу шлі ў дупу. Таму што для мяне вось там 30 хвілін у VR гэта ўсё. А як табе Nintendo Labo VR? Я не карыстаўся ім ніколі, я хацеў сабе набыць, але ты не ведаеш, мабыць, там ёсць такая тэма, што на экране з'яўляюцца коцкі маленькія ад яго. Пікселі выгараюць, так. Але яны выгараюць. Я ведаю гэтую праблему, і гэта з-за таго, што вельмі багата карыстальнікаў, як яго ўжываюць. Яны усунулі Nintendo, пагулялі, паклалі, але не высоўваюць яго. І вось калі свет, яшчэ штосьці, там жа лінзы, яны выгараюць. Вось з-за гэтага. Бо я глядзеў водгукі хлопца, які карыстаецца VR-ам ужо, мне здаецца, год. І ён кажу, у мяне все добра, бо калі я пагуляю, я адразу яго дастаю і ставлю зарадку. Але што ёсць на VR? Зельда і Маріо. Так. Слухай, Labo VR не каштуе, як PSVR. Так. Гэта просто ўзяць і пацацкацца. Што? Скончылася. Мы сачылі, ты сачыў? Так, ведаеш, у тиктоке калі там трапілася. Так, вось толькі хацеў сказаць, што гэты суд паміж Эмбер Хёрд і Джонні Дэпам гэта першы суд, які перамог тикток. Таму што я не ведаю, там же было 7 гэтых, як называецца, вердикт, хто выносіць? Прысяжная. Там же было 7 прысяжных, і мне здаецца, на іх было вельмі шмат грузаў гэтага тиктока. І яны бачылі, што происходило там. Там тренды здымалі. Танцевалі под гэта ўсё. Станцуй под плач Эмбер Хёрд. І вось цікава, што як гэта просто мела моц на тых, хто прыймаў у працэсе зараз, быў злучаны з ім. Я такі, добра, ён атрымаў там сколькі-то там 10 мільёнаў, 12, ці 15, я не ведаю. Але ж яна таксама атрымала. Але ў мяне ёсць пытанне, дзе Эмбер Хёрд высраць так шмат грошаў. Пытанняў куды няма, але дзе? Скуль? Мне здаецца, у яе яны ёсць. Там за першага Аквамена атрымала і такая, вось табе
здача. Мне здаецца, што Джонні Дэп далей не з'явіцца у карцінах, ведаеш, першага эшалону, такіх вось, як ён здымаўся ў Диснея. Ну, слухай, Джонні Дэп, калі ўсё гэта, весь гэты суд ішоў, ён казаў тым, што ён не павернецца, ось, из-за прынцыпу, што ён не павернецца ў якасці капітана Вороб'я, Джека Вороб'я. Прошу прабачэння ў Джонні Дэп. І зараз Дисней такія, ён мусіць з'явіцца. Мы хочам зноў зрабіць гэтую франшызу вельмі папулярнай. Нам трэба Джонні Дэп. І вось мне цікава, ці будзе ён згодзін зноў павярнуцца ў кантору, якая апракінула яго через трук? Слухай, ну, рэжысёр гэтых галактычныя... Стражы Галактыкі? Стражы Галактыкі, вось. Ён жа павярнуўся пасля скандалу. Мне здаецца, што лепей Джонні Дэпу зараз прайсці здымацца куды-небудзь на Netflix у якім-небудзь добрым серыяле на адзін сезон, і пасля гэтага усе забудуць пра тое, што было, і ён звернецца ў Disney, і ўсё будзе добра. Ніхто зараз не кажа аб тым, што вось Джонні Дэп ніколі не ён звернецца. Мне здаецца, у яго на фоне таго, што ён перамог, яшчэ больш будзе прапаноў. І як гэта адбудзецца, я не ведаю. Мне здаецца, самі студыі першага эшалона яны не будуць хацець Джонні Дэпа, паскольку за ім цянецца з гэтых флёр. Мне здаецца, не, бо фанаты будуць рабіць петыцыі і ўсё пах ад яго краваці. Цікава, што на фоне гэтага ты бачыў навіну, я табе кідаў тое, што вельмі багата жанчын, якія падтрымліваюць рух МеТoo, атазвалі свае скаргі. І я такі, а навошта? Ну, каб не абасрацца. Так. Я вось гэтую навіну прымаю як вброс які нейкі, таму што тыя, хто... Вот Эмбер Хёрд зрабіла вельмі злачынную рэч, таму што вельмі шмат людзей, якія прайшлі пахараніла адразу кар'еру. Так, не, просто вельмі шмат людзей, якім гэты МеТoo быў патрэбен, яны зараз прыймаюцца праз Эмбер Хёрд. І вось мне здаецца, што яна пахараніла некалькі людскіх жизняў у гэтым, таму што яна вось так абасралася. Ну, мне здаецца, што вось той прыклад, што атазвалі скаргі і ўсё. Гэта зрабілі тыя, хто... Такія, як Эмбер Хёрд. Так. Калі у цябе ёсць доказы таго, што вось я там падвергалася насіллю і ўсё такое, welcome to the суд. Баді. Ось гэты актёр, якога ўвесь час у харасменце звінавачваюць. Ён у картачным доміке гуляў. Кевін Спейсі. Так, Кевін Спейсі. Мне цікава хто-небудзь. А ты яго адчэпіцца калі-небудзь? А што з ім зараз? Увесь час на яго скаргі аб тым, што ён кагосьці там дамагаўся. Ён увесь час судзіцца з гэтымі людзьмі. І вось я не сачу так за ім, як за Джонні Дэпом, бо гэта было не так шумна. Самае цікавае з гэтага суду, што я убачыў, гэта як выступаў Джейсон Мамо. Ну, гэта просто стендап 3 хвіліны. Вось, паглядзіце, гэта цікава. Ён жа зрабіў стрым на Твіча, і ты такі, хто перамог, зараз патэлефаную нехта камусьці, ён мне раскажа. Ён такі, Джонні перамог, е! Трэба было яму яшчэ піва адчыніць. Ну, слухай, а ў той жа момант і Эмбер Хёрд у Джонні Дэпа забрала $2 мільёны. Вось, бо за паклёп ад адваката Джонні Дэпа у адным з публікацый. Я не ведаю, што гэта за публікацыя была. Калі хтосьці ведае, то надрукуйце у нашым тэлеграм-чаце першы гікаўскі каментарыях пад гэтым падкастам. Обі-Ван Кенобі паказаў лепшы старт серыялу на Disney+, а працяг вельмі дзіўных спраў лепшы старт на Netflix. Да. І я паглядзеў Обі-Вана Кенобі. А я паглядзеў вельмі дзіўную справу. Вось, добра. Глядзі. А як нам казалі, не вельмі дзіўныя справы, а дзіўныя справы. Ну, добра. Калі так, ну, будуць дзіўныя справы. Я паглядзеў Обі-Вана Кенобі, і я нічога не зразумеў, чаму ён так спадабаўся людзям. Я гэта скідваю на тое, што я не фанат «Зорачных войн». Я не разумею гэты свет, і для мяне... Ну, вось, глядзі, зараз будуць невялічкія спойлеры к першай серыі. Сам Обі-Ван у серыяле сябе вельмі катуе тым, што адбылося ў яго жыцці, то, што ён прайграў Дарту Вейдеру, іншае. Ён жыве... У іх ёсць іншыя планеты, акрамя Татуіна. Ён жыве на Татуіне, ён сачыць за маленькім Люкам Скайуокерам, чакае, пакуль у ім прабудзецца моц,
яго джедайская, і к яму прыязджае тата Лею пахіцеля. І вось ён такі: калі ласка, ідзі і выратуй Лею, таму што больш акрамя табе ніхто гэта не можа зрабіць. І Обі-Ван такі: добра, паеду, выкапаў свой меч, які быў зарыты ў пустыні. І... На Татуіне? Так, ён закапаў свой меч на Татуіне. І за усімі джедаямі ахоцяцца зараз нейкія орден, як ён называецца, інквізітары. Вось. Ага. І гэтыя інквізітары, яны убіваюць усіх джедаяў, і Обі-Ван не прыходзіць на дапамогу к свайму брату джедаю, якога потым проста вешаюць. І я такі: ну, добра, я паглядзеў 3 серыі, і увогуле не разумею, навошта мне глядзець гэта далей, таму што гэта проста не маё, я проста не разумею, мне проста не цікава. Вось як так здарылася? Я не разумею, чаму. Ну, слухай, уся франшыза «Зорачных войн», яна ўжо даўно дзесьці там, каля Марыанскай упадзіны. Я нават не хочу яго глядзець. Але ў іх вельмі добрая статістыка, ну, камусьці это падабаецца. Просто, ну, мы не аўдыторыя. Там былі чуткі аб тым, што «Мандалорец» новы сезон. Ну, яго, можа, я пагляджу, але пачну з пачатку самага. Вось. А Обі-Вана... Ты паглядзеў вельмі дзіўныя справы. Я паглядзеў вельмі дзіўныя справы. Я паглядзеў пакуль што 6 серый. І гэта вельмі дзіўныя справы. Вось гэта тыя вельмі дзіўныя справы, якія былі 3 сезоны таму. Гэта ўсё яшчэ добры серыял, добрыя прыгоды галоўных герояў. Зацікавіла тым, што раней у іх галоўны злодзей гэта быў якісьці сусвет. Вось там патаемны ўсё гэта. Тут, як мне здаецца, яны захацелі зрабіць так, што вось, ёсць галоўны злодый, вось ён. Вось. З ім яны мусяць і змагацца. Адчуваецца, што ім адсыпалі грошаў? Не. Не? Не. Серыял добры, пафарбованы ён вельмі добры, цудоўны. Мястамі ён вельмі цёмны. Некаторыя моманты, дзе выкарыстоўваюць графло, яно прям вельмі па глазам рэжа. Напрыклад, там ёсць моманты, галоўны пасыл гэтага сезону ў тым, ён пачынаецца ўся завязка з таго, што убіваюць дзяўчыну, і як яе убіваюць. Ёй ламаюць усе косці і выдаўліваюць глаза. І вось калі моманты, калі кагосьці убіваюць, як гэта праисходзіць. Ён падымаецца ў паветра і начинае искажацца. Ну, косці, рукі вось ламаюцца. І оно вельмі бачна, што гэта нібы кукла нейкая. То есть не чалавека, вось нібы кукла просто намаляваная. Такі, балюча, але добра. Гэта там пару секунд, нават не мінута, то добра. То раю вельмі добры сезон зараз. Але я не ведаю, як я буду чакаць 2 апошнія серыі. Яны ж хутка выйдуць. Так. Але ўсё роўно. Я зараз пачаў пераглядзіваць, я ж не глядзеў другі та трэці сезон, і я зараз паглядзеў другі сезон, ён мне не так спадабаўся, як першы. Таму што другі сезон, ён як і першы, але вось гэты парнішка, які знік, ён у сусвеце з імі знаходзіцца зараз, змест Демагоргана іншы Демагорган. Зараз буду глядзець трэці сезон, але вельмі чакаю 4-й сезон, і мне здаецца, вось я зараз дагляджу, мабыць, на гэтым тыдні 3-й сезон, а потым пачну глядзець 4-й, але калі буду глядзець 4-й, я вось просто выключу ўсе девайсы, врублю сабе на тэлевізоры гэта ўсё 4K HDR на Netflixе і пагляджу вельмі добра. Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Ставце падабайкі, подписывайтесь, долучайтесь до нас на нашым тэлеграм-канале. У нас там таксама у хуткім часе з'явіцца суполка, як мне здаецца. Так. Не будем казаць калі, але з'явіцца. Бо мы ўжо казалі, што у нас з'явіцца ў суботу YouTube. Але пакуль яшчэ не стварыў канал, хутка зраблю, сёння зраблю пасля запісу. Таксама пад выпускам ёсць пасылкі на другія крыніцы, дзе вы можете паслухаць і з кемсьці падзяліцца нашым падкастам. Усім да пабачэння. Пока.